раз. 1, 2, 3, 4. Топа, а долго мы яшчэ гэтыя прысядкі будзем рабіць? Буслік, усё гэта трэба. Мне трэба крыльцы трэніраваць. Я ж буду імі грэбці. Ну давай, давай для крыльцаў практыкаванне выканаем. Так, буслік, спінка роўна, крыльцы у бакі. Я гатовы. І раз, два, три, чотири. Раз, а калі два. Мы на ваду пойдзем, так хочацца навучыцца плаваць. Ай, буслік, просто плаваць, гэта вельмі проста. Я навучу цябе скакаць з вышыні у ваду. Ой, гэта страшна. Затое ты толькі уяві, што скачаш у ваду, а паўсюль пырскі ляцяць. Усе на цябе глядзяць і лічаць сапраўдным героем. Топа, я ж вышыні баюся і плаваць зусім не ўмею. Нічога, зараз і паспрабуеш. О, узлазь на самы высокі стул і паспрабуем. З гэтага стула скакаць? Давай з яго. І калі добра атрымаецца, пойдзем на сапраўдную рэчку. Буслік, ты доўга яшчэ? Я зараз, зараз. Давай, давай. Вышэй, вышэй. О, узлез. Ой, у мяне галава пачала кружыцца. Скачы, ды ўсё. А можна што-небудзь мяккае пакласці? Буслік, ты ж не прынцэса. Скачы так. Можа, падушачку. Таму што з мяне пасля такіх скоку адзін вялікі гузак застанецца. Буслік, не шкадуй сябе. Скачы, ты ж спартсменам вырашыў стаць. Ты далічыш да трох? Я адразу скокну. Ха-ха, давай, я лічу. 1, 2, 3. Іл, а ты дзе? Скокнул і пакаціўся. Буслік. Ой, што за гульні? Ты вырашыў пажартаваць? Буслік, я чую твой голас. Ты дзе? Тут я. Тут я. Ты чаго не скокнул? Страшна стала. Сябар, з такім настроем нічога не атрымаецца. Ты мне мякка паклади, тады я скокну. Не-не-не-не. Давай адразу пойдзем на раку, там мост. Вось з яго у ваду і скокнеш. Не будзем марнаваць час. Пабеглі. Буслік. Я ж сказаў, пабеглі. Я і бягу. За мной бяжы. Зразумеў. Пабеглі. Пабеглі, пабеглі. Прывітанне ўсім. Вы куды? Яночка, у нас важная справа. Буслік, адрывайся, пабеглі. Стойце, стойце. Што за справа такая? Топа мяне будзе вучыць скакаць у ваду. У якую ваду? У нашу раку. З высокага посту. Вы чаго? Жартуеце? Чаго тут жартаваць? Тут усё сур'ёзна. Я хачу навучыцца плаваць. І Топа ўзяўся мяне вучыць. Размінку мы правялі, а зараз ідзём на раку трэніравацца. І будзеце скакаць у ваду? Так, ну таму што скакаць са стула буслік баіцца. Няхай скача у сапраўдную ваду з сапраўднага мосту. Яночка, у нас зусім мала часу. Хутка цёмна стане, нам трэба бегчы. Спыніцеся, калі ласка, я нікуды вас не пушчу. Ось яшчэ, ты займайся сваімі справамі, а мы пабяжым. Пабяжым? Стойце! Яна, а давай з намі. Ні ў якім разі. Ісці да вады можна толькі з дарослымі. А мы ўжо даволі дарослыя. Гэта не лічыцца. Дарослы ў нас дзядуля дабрадзей. Так што дамаўляйцеся з ім, калі на рэчку ісці. Яна, мы ж хутенька скокнем і ўсё. Гэта вы нешта не тое прыдумалі. Спачатку трэба навучыцца плаваць. Прычым рабіць гэта таксама неабходна з дарослымі і на мелкаводдзе. Ой, Янка, скакаць там не атрымаецца.
Ты нам усе планы парушыла. Я нічога не парушыла, а вас папярэдзіла. Вы лепш дамоўцеся з дабрадзеем, каб вас на рэчку звазіў і паказаў, як трэба плаваць. Ой, дзядуля скажа, абавязкова ахоўныя на рукаўнікі начапіць, да на зіманы круг узяць. А без гэтага нельга да вады падыходзіць? Дзецям нельга. Да і хіба можна ля нашага мосту плаваць? А чаму не? Да яго ісці ўсяго некалькі хвілін. А ці бачылі вы там знак, што плаваць у гэтым месцы можна? Ну, там ёсць спецыяльны знак. Толькі трошкі іншы, перакрэслены чырвонай лініяй. Вось, а ён азначае зусім супрацьлеглае. У гэтым месцы купацца ні ў якім разі нельга. Яначка, як добра, што ты прыйшла. Ой, вы ж мае сябры, і я не жадаю, каб вы трапілі ў небяспечную сітуацыю. Ну, добра. Завтра папросім дзядулю дабрадзея адвезці нас туды, дзе дазваляецца купацца і дзецям, і дарослым. Так, а сёння давайце будзем адпачываць і сіл набірацца. І глядзець мультфільм. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі, ды адпраўляцца ў ложачкі. Всё не ў сне. Абавязкова ўбачу залатую рыбку. А я ў сне буду капітанам вялікага карабля. Добры ночы, сябры, і цудоўных усім казачных сноў. Баю-бай, разом с нами засынай.